Мой прадзед, аўтар Людміла Івановна Прышчэпава, настаўніца пачатковых класаў. Хоць прадзеда жывога я не бачыў, але бабуля расказала мне, як жыў Гаўрыла-прадзед, як рыбачыў. Галоўнае, што быў ён на вайне. Перад вайною зборы аб'явілі, і прадзед мой туды прызваны быў. Страляць і ваяваць іх там вучылі. А на парог уже 41 год ступіў. Вайна свой махавік у ход пусціла і праглянула блізкіх мне людзей. Асірацела прадзеда хаціна. Ён на вайну, сям'я, у лес хутчэй. Ён ваяваў адважна і гераічна, біў ворагаў і прэч з зямлі зігнаў. Але гарматы, выбух той трагічны, лёс прадзеда майго пераламаў. Кантужаным у палон яго забралі, завезлі прэч ад роднай зямлі. Фашысты іншы лёс яму наканавалі, паставіць на калені не змаглі. З палону збег, вярнуўся на радзіму, і зноў у войска паспяшыў хутчэй. І пераможна крочыў да Берліна, і слёзы шчасця пырскалі з вачэй. І мы, нашчадкі, кланяемся нізка тым, хто зямліцу засланіў сабой. Вы не праходзьце міма абеліскаў, мы кветкі памяці нясём з табой.